История, язык, культура, менталитет. Мнение экспертов, деятелей и заинтересованных граждан о том, что такое быть белорусом. Идентичность. Почему для издания был выбран именно Владимир Караткевич и почему именно 2020 год? Планавалася сапраўды ў 2020 годзе выпусціць апошні том Владимира Караткевича. Але нашы складальнікі Анатоль Верабей, які быў ініцыятарам гэтага выдання збору твораў у 25 тамах, ён пралічыў это ўсё і у 2012 годзе выйшаў першы том. У гэтым першым томе было ўсё распісана, у якім годзе ўсё выходзіць. Але мы, працуючы ў выдавецтве, яму таксама гаварылі, што наўрад ці паспеецца. Это зразумела, што Владимир Караткевич, здаецца нам усім, што ён вядомы, што ўсе яго творы тут недзе на паверхні. Говорыцца, ідзі, бяры, перавыдавай. Атрымалася так, што некаторыя сапраўды тамы першы, другі, вось там, калі паэзія і проза, якая стала класікай беларускай літаратуры, якую усе перачытывалі і перачытваюць і перавыдаюць. Яна знаёмая, але калі пачалі глядзець вось архівы, шмат чаго пазнаходзілі таго, што не друкавалася. Это асабліва кінасцэнарыі, сцэнарыі, перапіска, укладальнікі. Яны думалі, усё вядома, але Владимир Семёнович быў такім чалавекам, які быў вельмі кантактны, які адгукаўся на лісты сваіх чытачоў, сваіх прыхільнікаў. І таму, калі тыя людзі, з якімі ён кантактаваў у свой час, убачылі гэтыя першыя тамы і прачыталі, што там будзе, адразу пачалі звяртацца да укладальнікаў, да рэдкалегіі са сваімі прапановамі і паслугамі. І вось з-за гэтага той тэмп працы, які планаваўся, ён, на жаль, крышку затармазіўся. Затармазіўся не таму, што лянотныя, а таму, што шмат новага з'явілася, якое нельга было проста адкінуць, адмовіцца, сказаць, што ай, гэта вось пасля некалі выдадзім. Словом, вот так атрымалася. Таму у 2020 годзе у юбілей Владимира Караткевича выйдуць тамы 19 і 20. Яшчэ застанецца 5 тамоў, я думаю, это будзе 21 і 22 год. Ну, в общем, збор твораў Караткевича расцягнуўся на 10 гадоў. Гэта праца сапраўды вялікая, сур'ёзная, таму ніхто не спяшаўся. І, дарэчы, як звычайна, зборы твораў рыхтуюцца інстытутам літаратуры, а гэтая была такая прыватная ініцыятыва, і вось на тытуле ўсіх выданняў збору твораў Караткевича напісана «Беларускі дзяржаўны універсітэт, філалагічны факультэт». Гэта такая ініцыятыва, якая была падтрымлена Міністэрствам інфармацыі, выдавецтвам мастацкая літаратура і універсітэтам. І яна, як бачыце, паспяхова выконвалася. Дарэчы, першыя тамы, у якіх прымаў актыўны ўдзел Адам Мальдзіс, і была такая прапанова, што зрабіць падпіску. І вось сапраўды была падпіска, яна і па сённяшні дзень цягнецца на тамы, якія наперадзе можна падпісацца, загадзя аплаціўшы рахунок тома. Таму робится все так, как треба. По поводу формата вообще, 25 томов, это все какие-то неопубликованные работы или не в том числе? Не, гэта, конечно, в першую чаргу то, что вядома. Это збор твораў, а, як я уже говорил, гэта добавляются, ведаеце, прайшло ўжо шмат часу, як Караткевич памёр, і за гэты час людзі, якія памятаюць яго, якія любяць яго, звярталіся да нашых укладальнікаў са сваімі такімі прапановамі, і нешта ў кожнага захаваліся аўтографы, у сэнсе таго, што ось Караткевич рабіў падарункі, верш пісаў, і тая рэдакцыя таго твора, які у некага захоўваецца, яна адрозніваецца ад таго арыгінала, які ўжо нам усім вядомы. Дзякуючы такой даследчыцкай працы у гэтых выданнях друкуюцца і варыянты таго, што Караткевічам было напісана і захоўвалася ў прыватных асоб. Дарэчы, гэта міну і каштоўнае, што сабраць збор твораў, дзе, магчыма, для чытачоў гэта і не цікава, для звычайных. Ім гатова павінна быць раз это раман, каласы пад сярпом тваім, що
мне не трэба нічого больш. А для даследчыкаў, акрамя ўсяго людзей, якія цікавяцца, як гэта стваралася, чаму, што, адкуль гэтыя героі, гісторыя напісання гэта твора многім цікавіць, дзе ўпершыню было надрукавана, якія варыянты былі. Усё па гэтых творах, дзякуючы нашым укладальнікам, гэта можна прасачыць і ўбачыць, як рос наш Владзімір Караткевіч ад твора да твора. Ён, зразумела, быў адразу Караткевічам, але, ведаеце, час праходзіць, як Максім Богданович пісаў, што імя з кожным годам усё вышэй і вышэй. Ось так пра сваю дзяўчыну пісаў Богданович, а мы можам смела сказаць, што імя Владзіміра Караткевіча з кожным годам робіцца вышэй і вышэй над намі. Яно наша, як говорится, это ўсё наша. Для моладзі, якія цяпер пачынаюць, ёсць што чытаць, ёсць на што раўняцца, ёсць чым натхняцца. Вот еще по поводу юбилея, хотя можно выйти и потом уже за рамки юбилея. Планируются ли какие-нибудь совместные проекты возвращения киносценария? Ну, ведаеце, тут на сённяшні дзень гэта цяжкавата ўсё ажыццявіць, але гэта, все-таки мы выдавецтва ў першую чаргу, але ў нас ёсць такія планы сумесныя. Я думаю, што святкаванне 90-годдзя Владзіміра Караткевіча будзе шырокім, на дзяржаўным узроўні, і яшчэ ёсць пэўны час, калі можна аб'яднацца, сабрацца і ўсё гэта зрабіць. Тым больш усе нашы новыя тамы кожны раз з выхадам прэзентуюцца на кніжнай выставе, вось міжнароднай, якая кожны год у нас у Мінску адбываецца у лютым месяцы. Гэта нам і радуе, дае сваю пляцоўку, каб расказаць пра тамы чарговыя, і тэлебачанне нас не ігнаруе. Словом, такія сумесныя вось яшчэ праекты, як вы гаворыце, конечно, цікава было б зрабіць, і у нас нават было запланавана выдаць, акрамя ўсяго, ёсць у фонатэцы радуе, там і тэлебачанне, запісы голаса, ці, калі можна так сказаць, Караткевіч сам чытае свае творы. Акрамя, у нас ужо ў свой час выходзіла Владзімір Караткевіч спявае народныя песні. Гэта таксама такое вельмі цікава, і магу сказаць, тыя песні, яны не такім шырокім ужытку, і голас Караткевіча, і вот это захавалася дзякуючы Сергею Панізніку. Ён нам даваў, мы, по-моему, гадоў 10 назад это выдавалі на дыску. І гэты праект можна аднавіць і неяк яго узбагаціць. І, это наше багацце. Самі разумееце, што тое, што вынаходзіць нешта не трэба, яно у нас даўно ўжо зроблена, вынайдзена. А да юбілею Караткевіча, акрамя ўсяго, у нас рыхтуюцца вершы. Вось першыя тамы, гэта было першы і другі том, там была паэзія Караткевіча. Прайшло ўжо, як бачыце, будзе 8 гадоў зараз, як першыя тамы выйшлі з паэзіі. З таго часу, па-мойму, ні адно выдавецтва твораў паэтычных Караткевіча не выдавалі. Таму у нас запланавана у серыі 100 вершаў. Ёсць у нас такая серыя, якая была распачата ў 2017 годзе творамі Панчанкі і Міхася Стральцова. Плануем выдаць наступным годзе, недзе ў пачатку, у гэтай серыі 100 вершаў Владзіміра Караткевіча. Это такое своеасаблівае выбранае. Кніга будзе называцца «Беларуская песня». Гэта адзін з такіх класічных вядомых вершаў Владзіміра Караткевіча. Яна, я думаю, займе свайго чытача. Мы пастараемся выпусціць раней, каб ніхто нас не апярэдзіў, бо, я думаю, многія выдавецтвы і дзяржаўныя, і прыватныя плануюць адзначыць шырока юбілей. Это нашага класіка. А может, Караткевич в других каких-нибудь более крупных изданиях присутствует в проектах белорусской классики? Ведаеце, у нас Караткевич нашим дзеткам, гэта такая серыя тоненькія кніжачкі, але яны таксама вельмі запатрабаваныя. Караткевич там выходзіў і будзе выходзіць, і казкі ў зборніках друкуюцца, але, ведаеце, выдаючы збор твораў Караткевіча ў 25 тамах, нам, як называецца, калі можна так сказаць, не выпадае яшчэ нешта дадаткова выпускаць Караткевіча. Тыраж немалы, але не параўнаць з тымі часамі, бо часам нам некаторыя тыя, хто любіць Караткевіча, хто фанаты Караткевіча, яны маюць 8-томнік у 9 кнігах. У свой час выходзіў адразу недзе 80-е гады. Гэта тады выйшла, па-мойму, тыражом
20 тысяч ці 50 наогул тысяч это восьмитомник у 9 книгах, и он по сённяшні дзень многімі, ва ўсіх тых, хто чытае беларускую літаратуру, ён захоўваецца, гэта, як говорится, багацце многіх бібліятэк хатніх, так, таму гэтыя нашыя пакупнікі, якія маюць восьмитомнік, параўноўваюць, і часам бывае гавораць, а навошта было гэтыя ўсе варыянты друкаваць, нам галоўнае, каб былі творы. Але гэта такая праца таксама карысная, бо трэба дзякаваць Богу, што з'явіліся Анатоль Верабей і яго сябры, якія ўзяліся за гэту працу і зрабілі. І шчаслівы Караткевіч, што ёсць у яго такія чытачы і прыхільнікі, бо у нас в беларускай літаратуры вельмі шмат пісьменнікаў, якія таксама варты цудоўных выданняў, але часам бывае так, што каб зрабіць добрую кнігу, такую нейкую грунтоўную, няма каму гэтым заняцца. Пісьменнікі думаюць пра сябе, пра свае творы, даследчыкаў не так і шмат, і тым больш з кожным годам наша літаратура папаўняецца не толькі новымі паэтычнымі творамі тых, каму ўжо 40, 50, 60 гадоў, 70 класікі, а цудоўныя творы пішуць маладыя, якім 20-30 гадоў. Таму іх таксама трэба падтрымоўваць, і у іх ёсць свой чытач. І гэта вельмі добра, што наша беларуская літаратура не забываецца, нашы пісьменнікі наогул сучасныя не забываюцца і пра Караткевіча, і падтрымліваюць тыя традыцыі, якія заклаў Владзімір Караткевіч. Дзякуючы Владзіміру Караткевічу многія прыйшлі да Беларусі, калі можна так сказаць, да беларускай мовы, да беларускай гісторыі, і гэта вельмі і вельмі каштоўна. Акрамя ўсяго, ёсць пісьменнікі, якія працягваюць традыцыі Караткевіча. Гэта і нядаўна памершы Леонід Дайнека, на жаль, ён не напісаў то, што планаваў столькі твораў, і многа, можна шмат імёнаў называць, гэта і маладзейшыя, Вітаўт Чаропка, Владзімір Арлоў, Людміла Рублеўская, і імёны яны самі за сябе гавораць, але усе, говорится, выйшлі з Караткевіча, тыя, хто піша гістарычную прозу, і слава Богу, што у Владзіміра Караткевіча эта проза на высокім узроўні, і таму усе, хто пачынае пісаць, яны стараюцца быць не горай. І тым больш, калі прыносяць гэтыя творы аўтары ў выдавецтва, мы глядзім, каб не ніжэй, чым Караткевіча было. Конечно, Караткевіча ніхто не дацягне і не перасягне, але равняться треба, есть на что равняться. А среди исследователей Караткевича, вы сказали, их не очень много. Вы могли бы несколько имен назвать? Тут на кожным томе Владзіміра Караткевича, калі разгарнуць, ёсць рэдакцыйная калегія. Тут у рэдакцыйнай калегіі выпадковых людзей няма. Людзі, якія ўсё жыццё займаюцца Караткевічам. Магу назваць прозвішчы: Алесь Бельскі, Анатоль Верабей, Пятро Жаўняровіч, Віктор Іўчэнкаў, Адам Мальдзіс, Міхась Мушынскі, на жаль, памёр, Вячаслаў Рагойша, Іван Роўда, Алена Сінкевіч, Галіна Шаблінская. Вось такія імёны, якія на слыху. Зразумела, на сённяшні дзень маладым пасля такіх даследчыкаў цяжкавата будзе, але яны з'яўляюцца тамы, у якіх змешчаны сцэнарыі і радыёп'есы. Рыхтавала маладая Валерыя Кустава, не такая ўжо маладая, калі можна сказаць, па той працы, якую нас зрабіла. Яна вельмі шмат, 2 тамы ёй былі падрыхтаваны, 16 і 17 том, дзякуючы маладой даследчыцы, і гэтыя тамы выйшлі. І словом, Караткевіч ёсць ён і вядомы, ёсць яшчэ і невядомы. Ды як кожны чалавек, это не толькі творчы чалавек, а ўсе людзі у нечым вядомыя, у нечым таямніца застаюцца назаўсёды. А тут, здавалася б, усё у Караткевіча у тых тамах выйшла, як бачыце, сабралася 25 тамоў. На сённяшні дзень рыхтуецца да выдання 18-ы том, які ў гэтым годзе выйдзе. Ён цалкам прысвечаны, цалкам будзе напоўнены малюнкам Караткевіча. Усе, многія ведаюць, што Владзімір Караткевіч вельмі цудоўна маляваў. Я думаю, што ніхто не падумае нават, толькі фантазіраваць можна, што у Владзіміра Караткевіча каля 600 малюнкаў. Гэта тыя, якія ўжо сабраныя, якія ўжо будуць у кніжцы. Магчыма, іх яшчэ болей. Караткевіч, як я казаў, і вершы дарыў, і малюнкі, сядзе, пакуль з некім размаўляе, намаляваў і падарыў. І у некаторых прыватных асоб такіх па 20, па 30 малюнкаў, якія сабіраюцца ў эту кнігу 18 томе. Будзе грунтоўна. Мы для сябе адкрыем Караткевіча як
мастака, хай не прафесіянала, але гэта таксама на ўзроўні. Ён маляваў і можна пазнаць, і наогул нейкія ілюстрацыі да сваіх твораў, і гэта каштоўна. Я думаю, калі нехта мае гэтыя малюнкі, ён проста так іх нікому не аддасць пакарыстацца там ці паглядзець. Ды мы маем ужо вопыт, што вось той, хто мае, говорится, для кніжкі просім, ён пры нас усё гэта сканіруецца і забірае, хаця б нічого не прапала. Іншы б, калі бы это не мела каштоўнасці, аддаў, рабіце што хочаце. Не, гэта ўсё мае каштоўнасць, тым больш это з гадамі яно яшчэ больш набывае. Чисто ваше мнение хотел бы узнать. Как вы считаете вообще, какое место Короткевич занимает в белорусской литературе и какую роль он сыграл в развитии? Короткевич у беларускай літаратуры займае вядучую роль. Зразумела, Янка Купала, як у «Голас», Максим Богданович, Василь Быкаў, Владимир Короткевич. Вось нават ён не меў афіцыйна звання народнага пісьменніка, але ён на сённяшні дзень гэта адзін з самых народных пісьменнікаў на ўзроўні Купалы, Коласа, Богдановича, Василя Быкова. 5 чалавек, якія нашы класікі, говорится, на якіх гэта ўсё трымаецца. Наша літаратура багатая, і думаю, з гадамі імя Владимира Короткевича. Толькі, на жаль, ён пражыў непоўных 54 гады. Ён мог бы і дажыць до 80, это дакладна. Уяўляеце, колькі ён бы твораў бы напісаў, якія мы былі б багатымі, але лёс, Бог, як говорится, дае столькі табе гадоў, сколькі дае. І гэты час той, як ты яго скарыстаеш, ці ты будеш, напісаўшы адзін твор і хадзіць задзёршы нос, ці ты будеш працаваць і працаваць і працаваць. Таму нашым маладым трэба браць прыклад з Владимира Короткевича, працаваць сур'ёзна і, зразумела, думаючы пра тое, што як твоё слова адгукнецца сярод чытачоў. Короткевич — это велічыня, гэта вяршыня. Гэту вяршыню бачым не толькі мы, але увесь свет. Чым далей будзе гэта час ісці, тым гэта вяршыня будзе больш такой яркай. І вось дзякуючы гэтым 25 тамам, якія рана ці позна выйдуць, і ўсе, зразумела, ацэняць, і той, хто мае яшчэ нешта ў сябе, прыхаваўшы, той, магчыма, і пашкадуе, што не аддаў гэту кніжку ў 25-томнік. Але гэта збор твораў, гэта не поўны збор твораў. Поўным збор твораў, відаць, ніколі не будзе, бо творчыя людзі не толькі застаюцца ў сваіх творах, а застаюцца ў аўтографах, на кнігах. А Владимир Короткевич, я думаю, вельмі шмат падпісваў кнігі сваім чытачам. Я з прыемнасцю ўспамінаю некалькі сустрэч з Короткевичам у цэнтральнай кнігарні, куды ён прыходзіў, чакаючы, відаць, калі яго новая кніжка выйдзе. Мы шчаслівыя, што маем такіх вот творцаў, як Короткевич і падобных яму, што мы яго сучаснікі і маем вось магчымасць на сённяшні дзень гэтых 25 тамоў рыхтаваць да друку. Конечно, нехта, калі будзе глядзець, знойдзе, што а чаму гэта далі, а чаму так, не трэба было такія каментары пісаць. Але работа, яна зробленая. І тыя творы, якія будуць ужо пасля друкавацца без каментароў, гэта яны горшымі не стануць ад таго, што былі ў свой час гэтай каментары. Гэта своеасаблівае выданне, збор твораў. Таму, думаю, да юбілея, да 90-годдзя мы выдадзім чарговыя тамы, як я сказаў, ужо у серыі 100 вершаў беларускую песню Владимира Короткевича, а іншыя выдавецтвы, я думаю, таксама не будуць у баку ад гэтага юбілея. Как вы считаете, насколько историческая проза Короткевича повлияла на осознание людей себя белорусами, причастными к белорусской истории? Так, ведаеце, дзякуючы Короткевичу, тыя чытачы, якія чыталі Короткевича, адкрывалі для сябе Беларусь рыцарскую, дзе рыцары, дамы, дзе Еўропа, дзе беларусы ходзяць не ў лапцях, дзе ёсць сапраўдныя беларусы, гэта не пан з сахі і касы, а рыцар, які бараніў сваю краіну. І гэта не выдумка, Короткевич не прыдумаў. Ёсць артефакты, якія стаят на зямлі, гэта замкі, хай разбураныя, але яны стаяць. Это храмы, это летапісы, наша гісторыя. І Владимир Короткевич у сваіх творах рамантызаваў гісторыю. Дзякуючы свайму таленту, ён, пішучы пра гісторыю і нешта, зразумела, мастацкі твор ёсць мастацкі твор. Там ёсць доля праўды гістарычныя, але гэта не дакументальныя творы, а гэта мастацкія, дзякуючы якім чытач, чытаючы гэтыя творы,
яшчэ больш фантазировал і, як называется, бачыў, адкрываў для сябе Беларусь. І яму хацелася яшчэ нешта знайсці пра Беларусь. Дзякуючы Караткевічу кожны ішоў да той Беларусі, у якой мы сёння жывём, якую ведаем, якую яшчэ будзем штогод адкрываць, якую будзем адбудоўваць, каб нашы нашчадкі пасля нас узгадывалі, што вось гэта быў час Уладзіміра Караткевіча, вось это тады жыў мой бацька, жыў мой дзед, і тады Караткевіч пісаў, і на сённяшні дзень, дзякуючы таму часу, аднавіліся замкі там і там і там на нашай зямлі. Я думаю, што гэта так і будзе, бо чым больш праходзіць гадоў, вот мы бачым Лідскі замак, і Мірскі адноўлены, і Нясвіж, усё гэта з цягам часу і астальное ўсё будзе так адноўлена, бо ёсць што аднаўляць. Гэта сёння нехта можа быць гаварыць, ай, навошта гэта ж не тое, але калі ты бываеш і ў Еўропе, ты бачыш, вось стаіць будынак. Гавораць, ён 12 стагоддзя. У 12 стагоддзі ён быў збудаваны, але у 18 стагоддзі разбураны, а ў 20 адноўлены. Вот, гісторыя. Але ён такі ж самы, як быў на пачатку. Таму у нас, я думаю, з'явяцца і грошы, і ўсё, і гэта будзе адноўлена. І дзякуючы Уладзіміру Караткевічу выхоўваюцца тыя будаўнікі, рэстаўратары будучых шэдэўраў, якія былі на нашай зямлі. Идентичность.